Заканчивается набор у школу лідараў спеўнага сходу. Некалькі дзесяткаў заявак арганізатары ўжо атрымалі, але ахвотныя навучыцца арганізоўваць людзей для спеваў яшчэ могуць запоўніць анкету на старонцы праекту ў Фейсбуку. Сёння зробім яшчэ апошнюю дату, таму што хацелася яшчэ больш рэгіёнаў. Вось, каб далучыліся. Нема, напрыклад, маіх Оршы, там Віцебску няма і іншых гарадоў. І таму сёння яшчэ можна паспець падаць заяўку. Удзел у школе лідараў спеўнага сходу бясплатны. Заняткі пачнуцца напрыканцы жніўня і разлічаныя на некалькі этапаў навучання. Мы пазнаёмім людзей увогуле з усёй сістэмай правядзення спеўных сходаў і далей нават зробім такія пробныя спеўныя сходы. Наступны этап будзе, мы едзем у тыя гарады, адкуль прыехалі лідары, і там правядзем, як прыклад, падобны спеўны сход. А на будучыню хацелася выхаваць новых людзей, новых лідараў, якія маглі гэта праводзіць самастойна. За 4 гады існавання ініцыятыва «Спеўны сход» набрала вялікую папулярнасць. Распрацаваныя тэмы сходаў, падабраныя песні. Арганізатары школы лідараў плануюць, што пасля падрыхтоўкі вядоўцаў свае спеўныя сходы пачнуць ладзіцца не толькі ў Менску, але і ў рэгіёнах Беларусі. У Маскве выйшаў першы дапаможнік для вывучэння беларускай мовы метадам Франка, кніга Людмілы Рублеўскай «Старасветскія міфы гораду Б». Сутнасць метаду расійскага філолага Іллі Франка – вывучэнне мовы праз чытанне. Кніга для навучання складаецца з паралельных тэкстаў на мове арыгіналу і ў перакладзе. Такім чынам, кожны сказ чытаецца адразу на 2 мовах. Для вывучэння гэтым метадам беларускай мовы Людміла Фірсава з Берасця пераклала зборнік апавяданняў Людмілы Рублеўскай на расійскую. На вокладцы кнігі змешчаны малюнак Наполеона Орды. Больш за 300 навучальных чытанак для вывучэння замежных моваў метадам Іллі Франка ўжо выйшлі на 500 моваў свету. Вінаробы, курцы, іканакрады, карціны ў 3 цыклах, а таксама скульптуры вядомага беларускага мастака Віталя Чарнабрысава прэзентаваныя ў невялічкай менскай галерэі «Арт-Марже». Задача новай культурніцкай пляцоўкі – показать творы мастакоў, якія не надта любяць выстаўляцца. Мне очень нравится манера исполнения. Здесь присутствует такой жанр комикса где-то, но в общем-то в таком традиционном, таком белорусском, таком национальном подходе. И сами цвета, которые художник предпочел, они такие насыщенные. Жыццесцвярджальны настрой мастак перадае праз самаіронію і мудрасць персанажаў. 3 братоў – вінароба, курца, іканакрада. Часам іх можна пабачыць у вясёлай кампаніі, але і паасобку, кожнага ў філасофскіх развагах. У каждого своя судьба, у каждого своя дорожка, да? Курильщик-то, он все время задумчивый. А чего мы? Он думает, кто мы, откуда, зачем мы. А табачок его на расхват. А конокрад, что такое лошадь? Цивилизации не было бы без лошадей. Свае карціны творца часта аздабляе тэкстамі. Гэта думкі, дыялогі або пачуцці герояў. И текст тоже, он должен быть с юмором, он должен быть объективно правдивый, но с юмором, немножко в сказочной такой форме, да, чтобы смягчить эту вот такую вот прямолинейность какую-то. Чарнабрысава называюць гуру мастацкага андэграунду. Ягоныя карціны разлятаюцца з аўкцыёнаў у музеі ды прыватныя калекцыі. А за плячыма грамадская педагагічная дзейнасць, замежныя выставы, супраца з піцерскімі міцкамі. Нягледзячы на знакавасць фігуры і творчасці мастака, яго персанальныя выставы хутчэй з'ява выключная. А таму ў менчукоў ёсць магчымасць пабачыць творы з гісторыямі і цікавосткамі, якія хочацца разгадваць. Выстава працягнецца да 18 жніўня. Тацяна Уласенка, Белсад. Унікальны артефакт знайшлі археолагі падчас раскопак старажытнага паселішча эпохі неаліту. Фрагмент касцяной падвескі ў форме галавы змяі. Кіраўнік экспедыцыі археолог Максім Чарняўскі датуе артефакт сярэдзіны 3-го тысячагоддзя да нашай эры. Экспедыцыя Інстытуту гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук ладзіцца на мяжы Бешанковіцкага і Сенінскага раёнаў на Віцебшчыне. Крывінскі тарфянік у паўднёвай частцы Паазер'я унікальны для археолагаў. Тут месціцца комплекс тарфянікавых стаянак бронзавага веку. Археалагічны летнік «Асавец-2018» будзе працаваць да 5 жніўня. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.